Што вядома пра яшчэ аднаго памерлага міліцыянта, які новы указ падпісаў Лукашенка, а таксама хто стаў фаварытам у гонцы за найважнейшую пасаду ў яго сістэме. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Магчыма, гэта вас здзівіць, але сёння стала вядома пра смерць яшчэ аднаго маладога супрацоўніка міліцыі. Гэтым разам у Магілёве. Памерлага звалі Вячаслаў Анімуцкі. Ён падпалкоўнік, які адпрацаваў у органах усё жыццё. Адразу пасля школы ён паступіў у Магілёўскую школу міліцыі. Пасля быў участковым, а апошнія 2 гады працаваў ва ўпраўленні аператыўна-дзяжурнай службы Магілёўскай абласной міліцыі. Калі што, гэтая аператыўна-дзяжурная служба тая, куды паступаюць і дзе апрацоўваюцца званкі пацярпелых, а таксама менавіта гэтым аддзелам кантралююцца міліцыянты, якія нясуць службу на вуліцах альбо выехалі на здарэнне. Што менавіта адбылося з магілёўскім падпалкоўнікам, інфармацыі няма, але ж ён сканаў у вельмі маладым узросце, а Анімуцкаму было ўсяго толькі 46 гадоў. Што ні дзень, то новы указ Лукашэнкі. Цяпер аб звышурочнай рабоце і рабоце ў выхадныя дні ў прамысловых арганізацыях. Простай мовай гэты дакумент дазваляе дзяржаўным прадпрыемствам патрабаваць, калі ў гэтым ёсць неабходнасць, каб рабочыя працавалі на выходных ці ў дадатковыя гадзіны па будніх днях. Пры гэтым прымусіць работніка працаваць дадаткова не могуць. Ён мусіць пагадзіцца на гэта сам. Але ж зразумела, што пры адмове могуць пачацца праблемы. Выбраў сябе сам. Паплечнік Лукашэнкі, які стаў дэпутатам, адразу атрымаў добрую пасаду. Гаворка пра былога генерала КДБ Ігора Сергіенку, які апошнія гады ўзначальваў адміністрацыю Лукашэнкі, а цяпер быў прызначаны ў парламент. Сёння дэпутаты аднагалосна выбралі Сергіенку спікерам парламента. За яго кандыдатуру прагаласавала 109 дэпутатаў са 109. А гэта трохі камічна, бо значыць, што і Сергіенка таксама прагаласаваў сам за сябе. Дарэчы, замену Сергіенку ў адміністрацыі Лукашенка яшчэ не прызначыў. Функцыі начальніка пакуль выконвае Максім Рыжанкоў, першы намеснік Сергіенкі, які лічыцца адным з галоўных прэтэндэнтаў на крэсла кіраўніка. Прынамсі, ён апошнім часам удзельнічае амаль ва ўсіх кадравых нарадах Лукашэнкі. Учора палёт першай беларускай касманаўткі Марыны Васілеўскай так і не адбыўся. За 20 секунд да старта яго адмянілі праз нейкую няспраўнасць. А сёння Лукашенка нават асабіста пазваніў у Раскосмас, каб даведацца, ці ўсё окей. Там яго заверылі, што ўсе непаладкі выправілі, і цяпер ракета з беларускай дакладна павінна паляцець на МКС. Тут нагадаем, што паўторны старт адбудзецца ў суботу 23 сакавіка у 15 гадзін 36 хвілін па мінскім часе. Акрамя таго, Лукашенка раптам звольніў генерала Ігора Демідзенку, які займаў пасаду намесніка начальніка вайсковай акадэміі, а таксама там жа ўзначальваў факультэт генштаба ўзброеных сіл. Указ пра зняццё генерала з гэтай пасады Лукашенка падпісаў 21 сакавіка, але Демідзенка не застаўся на вуліцы. Яго адразу пракамандзіравалі да дзяржаўнага сакратарыята Рады бяспекі і пакінулі яго ў кадрах Міністэрства абароны. Але што стала прычынай такіх раптоўных пераменаў, пакуль невядома. Незвычайная гісторыя са Шклова. Там асуджаны за забойства паспрабаваў збегчы з калоніі. Вядома, што гэта быў 57-гадовы жыхар Віцебска, які адбываў 14-гадовы тэрмін за забойства, гвалт у дачыненні да службовай асобы, а таксама незаконныя дзеянні ў дачыненні да зброі. Праўда, пабег са Шклаўшэнка праваліўся, бо ўцекача злавілі, і ў выніку ён атрымаў яшчэ большыя праблемы. Мужчыну судзілі за спробу ўцёкаў і накінулі яму яшчэ 2 гады за кратамі. Дырэктара мінскага музычнага тэатра звальняюць за песню. Днямі там прайшоў сімфанічны канцэрт, падчас якога аркестр выканаў песню гурта кіно пад назвай «Пераменаў». Прычым яму падпяваў літаральна ўвесь зал, але скончылася ўсё вельмі кепска. Лукашэнкаўцы не забыліся, што песня была і застаецца адным з сімвалаў пратэстаў супраць дыктатуры. У выніку дырэктара тэатра Сергея Пукіта вырашылі звольніць з працы. Пры гэтым работнікі тэатра збіраліся выступіць з калектыўным лістом з просьбай пашкадаваць дырэктара, якога характарызуюць як разумнага і сумленнага чалавека. Але ці ёсць ад гэтага плён, невядома. Ва ўпраўленні культуры Мінгарвыканкама распавялі, што пытанне яшчэ вырашаецца, бо, цытата, быў інцыдэнт. З
З'явілася новая схема ад тэлефонных махляроў. Цяпер беларусам тэлефануюць дактары, якія паведамляюць пра страшны дыягназ. У размове злаўмыснікі прадстаўляюцца памочнікам прафесара або галоўнага ўрача паліклінікі. Яны кажуць, што вывучалі вынікі аналізаў сваіх суразмоўцаў і знайшлі ў іх прыкметы нейкай страшнай хваробы, якую неабходна неадкладна лячыць. Далей жа тэлефануе і сам доктар і кажа, што ён гатовы асабіста дапамагчы, але, вядома, не бясплатна. Грошы за медыкаменты і аплату сваіх паслуг аферыст прапануе перавесці на картку. Фінал ужо вядомы. Доктар знікае, а пацыенты застаюцца без грошай. Так што нагадаем, калі вам раптам тэлефануюць з банка, паліклінікі, міліцыі альбо яшчэ адкуль, то пацікаўцеся імём і пасадай суразмоўцы. Пакладзіце слухаўку, а пасля самі знайдзіце нумар установы і перазваніце туды. Чаго не хапае беларускаму абласному цэнтру? Флагштокаў, падумалі віцебскія чыноўнікі і замовілі аж 45 штук. 44 флагштока вышынёю 12 метраў і адзін вышынёй 18 паставяць каля амфітэатра. Прычым каштавала гэта ўсё аж 210 тысяч рублёў бюджэтных грошай, што ў далярах больш за 60 тысяч. Прычым, магчыма, будзе і працяг. Цяпер працягваецца абмеркаванне, а ці не паставіць гіганцкі 69-метровы флагшток яшчэ і ў цэнтры Віцебска. Працягваюцца і палітычныя справы. Цяпер сілавікі пайшлі па ўдзельніках маладога фронту. За апошнія 4 дні былі затрыманыя як мінімум 18 маладафронтаўцаў, сярод іх і 4 дзяўчыны. Таксама былі затрыманыя 2 браты кіраўніка маладога фронту Дзяніса Урбановича, Максім і Артём, а таксама бацька Іосіф і сястра Марыля Урбанович. Сам Дзяніс цяпер абараняе Украіну ў складзе батальёна беларускіх добраахвотнікаў «Волат». Паведамляецца, што ўсе сваякі Урбановича былі затрыманыя губазікам, а Максім быў моцна збіты супрацоўнікамі КДБ, пасля чаго быў этапаваны ў СІЗА. Па інфармацыі Белсата, у выніку за кратамі пакінулі толькі брата Дзяніса Урбановича Максіма. Падобна, што яго чакае крымінальная справа, іншыя жа сваякі ваяра знаходзяцца на волі. Тут нагадаем, што раней сілавікі не раз прыходзілі да сваякоў Урбановича. Напрыклад, бацьку Дзяніса прымушалі на відэа заклікаць Дзяніса вярнуцца ў Беларусь і казаць сыну, што таго, цытата, можа не расстраляюць, але 10 гадоў ён адседзець. Сілавікі працягваюць глуміцца над маёмасцю людзей, якія выехалі з Беларусі. Следчы камітэт завёў крымінальную справу ў дачыненні да актывістаў беларускіх дыяспар за мяжой, народных амбасадаў і беларусаў замежжа. Лукашэнкаўцы адкрыта абяцаюць людзям завочныя суды і канфіскацыю жылля, якое засталося ў Беларусі. Па справе прайшоў шэраг ператрусаў, і цяпер сілавікі самі пахваліліся фотаздымкам. На ім дзверы кватэры аднаго з актывістаў пасля вобшуку. Сілавікі апячаталі дзверы ў кватэру, а таксама проста іх заварылі. А ў наваполацкай калоніі вязні масава хварэюць на каросту. Па інфармацыі праваабаронцаў, у папраўчай калоніі нумар 1 цягам апошніх тыдняў імкліва распаўсюджваецца гэтае захворванне. Але ці аказваецца вязням якасная медыцынская дапамога і ці прадпрымаюцца неабходныя захады па спыненні распаўсюду хваробы, невядома. Цяпер у наваполацкай калоніі утрымліваецца 101 палітзняволены, у тым ліку Віктар Бабарыка. У Мінску асудзілі Ігара Карнея. 56-гадовага журналіста затрымалі ў ліпені 23 года пасля ператрусу ў ягонай кватэры. Спачатку яму прызначылі адміністрацыйны арышт, але на волю ён так і не выйшаў. За крэсціна журналіста перавялі ў СІЗА ў межах крымінальнай справы. Карнея абвінавацілі ва ўдзеле ў экстрэмісцкім фарміраванні і цяпер асудзілі на 3 гады калоніі. А Мінчука арыштавалі за белыя і чырвоныя балонікі на ліхтарным слупе. Мужчына сваю віну не прызнаў і патлумачыў, што балонікі яму падарылі на дзень народзінаў, і пасля свята ён проста адпусціў іх з акна ў паветра. Маўляў, ані ў якім пікетаванні ён удзелу не прымаў, а балонікі выпадкова зачапіліся за слуп. Праўда, справа скончылася чакана. Суддзя Александр Воўк прызначыў мужчыну 15 сутак арышту, а таксама пастанавіў знішчыць тыя самыя балонікі, якія былі знятыя з электраправадоў і захоўваліся пры матэрыялах справы.
А ў беларускага бренда «Хвіліна» выйшла лімітаваная калекцыя гадзіннікаў на тэму міфаў і легенд Беларусі пра сонца і месяц. Прычым стваральнікі пастараліся. Рэдкі матэрыял аб старажытных паданнях дапамагла сабраць экс-супрацоўніца Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Ірына Клімковіч. У якасці візуальнай выявы месяца і сонца на цыферблаце дызайнеры «Хвіліна» распрацавалі стылізацыю арыгінальнага герба Францішка Скарыны 16 стагоддзя, а дэкор задняга вечка гадзінніка выкананы ў выглядзе батлейкі. Выглядае прыгожа, але ж цана кусачая – ад 600 до 1200 рублёў. І гэта па перадзамове. Пасля гадзіннік падаражэе яшчэ на чвэрць. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю, як звычайна, на нашым канале выйдзе чарговы сюжэт. Таму стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайце заўвагі ў каментарах і падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.